Лагер смерці Азарычы — жывы шчыт, які вораг выставіў на пярэднім краі абароны. 50 тысяч старых, жанчын і дзяцей загналі ў балоты. Людзі знаходзіліся пад адкрытым небам пры мінусавой тэмпературы, без ежы і вады. З 33,5 тысяч выжыўшых каля 16 тысяч дзеці. Віктор Пер'явіс трапіў у лагер смерці ў 12 гадоў. Разам з бацькамі ён прабыў тут усе страшныя 10 дзён, і кожны застаўся ў памяці на ўсё жыццё. Врезалась память. Но мы ж вот сидели, как выжить на мерзлоте было. Я сказал, над головой небо, все, мерзлота. Так сбивались в кучу вот, деревнями. И 20, 50 человек, 30 человек. И как-то грелись вот так своим дыханием. Ну, в середину детей в основном старались, женщины, детей. Галоўнай пагрозай для людзей у канцлагеры быў сыпны тыф. Немцы прывозілі хворых з розных раёнаў, каб заразіць астатніх. Сярэдняя працягласць жыцця тут складала трое сутак, але была і іншая бяда — голад. Ворагі дзеля забавы кідалі кавалкі хлеба за калючы дрот, а калі згаладалыя людзі беглі за імі, адкрывалі агонь на паражэнне. У мамы на руках был малый пацан. И мама старалась, когда я бежать хлеба схватить, чтобы съесть. А мама бросала даже этого мальчика своего и за ногу меня спасла. Меня бы расстреляли там. Я за хлебом летела, бы есть хотела, девочки. Побач з былымі вязнямі стаяць маладыя людзі, для якіх гісторыя Азарычаў — частка сямейнага летапісу. В этом лагере была моя прабабушка. Когда она попала в этот лагерь, ей было 12 лет. 13 марта в этом лагере ей исполнилось 13 лет. Я стал кадетом и в будущем хочу стать офицером, чтобы защищать свою родину и не повторить то, что было в те годы. Навуковая і асветніцкая праца на месцы трагедыі не спыняецца. Статыстыка пацвярджае высокую цікавасць. За 2 гады музей мемарыяльнага комплексу прыняў больш за 26 тысяч наведвальнікаў. Место позволяет молодому поколению еще раз убедиться в том, что нужно сохранять память о Великой Отечественной войне. Тем более, когда мы живем с вами сегодня в таком мире, есть силы, которые пытаются пересмотреть и ход, и причины Второй мировой войны, Великой Отечественной войны. И нам очень важно не потерять молодежь. Азарычы — самае страшнае злачынства супраць чалавечнасці, сімвал бязлітаснасці нацызму і вечны напамін пра тое, якой цаной дасталася перамога. Пакуль жывая памяць, працягваецца гісторыя народа. Вікторыя Шахварастава, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».